Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю вас, дарагія сябры. Сярод нашых цудоўных гарадоў ёсць такі горад Ліда. Напэўна, вы ведаеце, ён быў культурнай сталіцай Беларусі летась. А сёння мы сустракаем прадстаўніка Ліды у нас тут, у Нацыянальнай бібліятэцы, у маёй праграме «Суразмоўцы». Лідчына багата сваёй культурай, бо ёсць уплыў розных культур, розных нацыянальнасцей. І прадставіць усю гісторыю краю немагчыма, бо гэта праца бясконцая. Гэта цытата нашай сённяшняй госці, дырэктара Лідскага гісторыка-мастацкага музея Ольгі Піліпчук. Вітаю вас, Ольга Вікторовна. Добрый день. Ольга Піліпчук, мастак-педагог, музейны работнік. Нарадзілася ў Брэсце, ў сям'і выкладчыкаў дзіцячай школы мастацтваў. Скончыла профільны клас сярэдняй школы нумар 14 з архітэктурна-мастацкім ухілам. Пасля паступіла ў Гродзенскі дзяржаўны універсітэт імя Янкі Купалы, дзе атрымала адукацыю мастака-педагога. З 2008 года з'яўлялася навуковым супрацоўнікам Лідскага гісторыка-мастацкага музея, дырэктарам якога стала ў 2018. Удзельнічала ў шматлікіх навуковых канферэнцыях, і некаторыя з іх арганізоўвала сумесна з Інстытутам гісторыі Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. З'яўляецца ўладальніцай шэрагу гарадскіх і абласных прэмій і ўзнагарод. Скажыце, калі ласка, вось заўсёды прынята гаварыць, што гісторыка-краязнаўчы музей, а вот у Лідзе гісторыка-мастацкі музей. Як это так сталася? Так атрымалася, што некалі аб'ядналіся две ўстановы. Гэта Лідскі краязнаўчы музей і некалі галерэя Лідзеі. Так атрымалася, што фонды з'явіліся цікавыя як мастацкія, так і краязнаўчыя, гістарычныя. Стала зразумела адразу, што патрэбна назва разам з прыстаўкай «мастацкія», бо ў нас у калекцыі ёсць працы вельмі вядомых беларускіх мастакоў, і гэтай калекцыі мы, канешне ж, ганарымся, бо гэта працы вельмі высокаякасныя, цікавыя, і тым больш яны розных часоў. Ну і таксама адной з частак з'яўляецца велізарная калекцыя шклозавода «Неман», які ў нашым рэгіёне ёсць, і працы гэтых мастакоў таксама. І адной з самых цікавых, мне здаецца, гэта працы Владзіміра Семёновича Мурахвера, і гэта працы і ў шкле, і графічныя лісты, і жывапісныя. І мне здаецца, у Ліду можна прыехаць толькі для таго, каб паглядзець яго працы. Ну, у Ліду варта прыехаць, я бываў у Лідзе, і мне было вельмі цікава, асабліва Лідскі замак. І я ведаю, што, канешне, экспазіцыя у вежы Гедыміна у вас адкрылася, новая экспазіцыя, прычым гэтая экспазіцыя, ну, скажам, не пастаянна дзеючая экспазіцыя, нейкая такая інтэрактыўная, ці як? Ну так, у нас пастаянная экспазіцыя, але мы не спыняемся, і зараз у цяперашнім часе, у вельмі дынамічным часе, вельмі складана заставацца статычнымі. А пастаянная экспазіцыя – это ўсё ж нешта такое статычнае. Таму мы і ўводзім і тэатралізацыю, і інтэрактывы, і таксама пастаяннае у нас слово такое не зусім пастаяннае, таму што мы пытаемся нешта дабаўляць новае, развіваем нейкія цікавыя тэмы, бо увогуле гісторыя Лідскага замка, яна складаная, неадназначная, вельмі шмат яшчэ незведаных старонак, якія трэба вывучаць. І па меры сваіх магчымасцей і нашых вывучэнняў вось усю гэтую новую інфармацыю мы пытаемся ўкласці ў новыя экспазіцыі і выставы, якія праходзяць у гэтай вежы. Ольга Вікторовна, вось ваша цытата. Калі параўнаць сучаснага музейнага работніка і таго, які быў гадоў 40-50 таму, то мы ўбачым вялікую розніцу. У чым розніца і які ён сучасны музейшчык? Сучасны музейшчык прынцыпова, казала, мне здаецца, адрозніваецца, таму што раней музеі былі, як я ўжо казала, больш статычныя. І ўсё там было вельмі марудна, ціха, спакойна. І такая каронная фраза, гэта была «жанчын, не дышыце на шэдэвры», я заўсёды яе выкарыстоўваю. То зараз гэта настолькі хутка, дынамічна, гэта столькі шмат формаў працы, якія, мне здаецца, нават
20 гадоў назад мы б не маглі прадставіць у сучасным музеі. Музейшчыкі сталі і тэатраламі, яны сталі і аніматарамі, яны сталі музыкантамі і трошкі акторамі. І я не ведаю ўжо нават, якія формы ў музейнай дзейнасці не выкарыстоўваюцца. Пачынаючы ад такога дастаткова гучнага мерапрыемства, як наш музею, там, мне здаецца, раскрываецца ўвесь патэнцыял у музейшчыкаў. Не, канешне ж, не без дапамогі калег і устаноў культуры іншых накірункаў, але тым не менш аснова музейная. І яшчэ чаму адрозніваецца, што мне здаецца, прастора стала больш адкрытая для дыялога. І мы пытаемся, амаль усе супрацоўнікі, пачынаючы ад младшага персанала, заканчваючы адміністрацыяй, вельмі часта размаўляць з наведвальнікамі, пытацца, што ім цікава. Бо вось гэты дынамічны час розных гаджетаў, ён трошкі аддаляе нас увогуле ад моладзі, і нам трэба паспяваць за гэтым часам, станавіцца яшчэ і больш віднымі і ў розных соцсетках, і працаваць рознымі СМІ. Гэта таксама складана для нас, бо навукова-даследчая дзейнасць, яна больш закрывае чалавека, і трэба час, каб нешта абдумаць, быць у адзінстве з самім сабой, а вось сучасныя умовы, яны выбіваюць нас з гэтага русла, і вельмі часта вельмі складана быць і там, і там. Але мы павінны быць і павінны быць актыўнымі, крэатыўнымі. Вельмі важна, што ў сучасным музеі працуюць і людзі больш сталага пакалення, якія перадаюць свой вопыт як музейшчыкаў, і моладзь, якая ўжо ўлівае новае жыццё, новае дыханне ў музейную сферу. Ліда, яшчэ цікавы горад тым, канешне, замак — это першую чаргу, гэта бренд Ліды, гэта тое, што вось усім паказваюць, але ёсць яшчэ таксама гістарычныя мясціны, бо горад гістарычны, горад старадаўні. Ну так, у нас увогуле дастаткова шмат цікавых месцаў у горадзе. Калі мы будзем казаць пра брэндавыя, гэта не толькі помнікі архітэктуры, але і прадпрыемствы. Калі мы кажам пра архітэктурныя помнікі і культурныя аб'екты, то гэта ж, канешне, сабор Архангела Михаіла, гэта касцёл Уздвижэння Святога Крыжа, гэта ўвогуле вуліца Віленская, якая зараз называецца вуліца Савецкая, і нават па ёй прайсціся вельмі цікава простаму гаражаніну. І нават у межах горада ёсць цікавыя аб'екты, і такія як Лідскі гісторыка-мастацкі музей і дом Валенціна Таўлая, канешне ж, гэта адзін з аддзелаў нашага музея, і дом рамёстваў, дзе прадстаўлена белаўзорыстае ткацтва нашага рэгіёна. Ну, вось, дарэчы, пра домік Валенціна Таўлая. Я ведаю, што вот гэты пісьменнік, яркі пісьменнік у беларускай літаратуры, і вось што з сябе ўяўляе вот гэты музей, домік Таўлая. Музей Валенціна Таўлая — гэта такі невялічкі камерны музейчык, які паказвае жыццё Валенціна Таўлая падчас яго прыбывання ў горадзе Ліда, і таксама некалькі маленькіх камерных выставачных залаў, дзе мы паказваем перыяды, таксама звязаныя з пісьменнікам, але і таксама даем магчымасць мясцовым літаратарам, пісьменнікам сябе паказваць. Бо ў нас вельмі цікавы край, увогуле 100 тысяч насельніцтва, але на гэтай колькасць людзей вельмі вялікі працэнт творчых, патэнцыяльна багатых творчасцю людзей. Гэта і пісьменнікі, і музыканты, і паэты, і мастакі. І вось менавіта такія камерныя сустрэчы з гэтымі людзьмі мы пытаемся праводзіць у літаратурным аддзеле. Таксама ёсць каля літаратурнага аддзела такі летні праект «Свае танцы», дзе мы яшчэ і даем магчымасць нашым жыхарам успомніць, якія танцы танцавалі на пачатку 20-го стагоддзя. І ўсё гэта, канешне ж, такой вось культурны, маленькі, камерны, але пастаянна такі жывы арганізм дом Валенціна Таўлая.
год, які прайшоў, год, калі Ліда была культурнай сталіцай Беларусі. Вось што даў гэты год культуры Ліды? Гэта былі і тэатральныя сустрэчы ў лідскім замку. Таксама быў міні-рыцарскі турнір. Кажу, што міні, бо былі значна маштабныя, але тым не менш і камерныя, як аказалася, турніры, яны цікавыя. Адна з самых значных падзей – гэта адчыненне вежы Гедыміна ў лідскім замку і адкрыццё пастаяннай экспазіцыі. Гэта магчымасць прывабіць да сябе новых наведвальнікаў. Тым больш гэта раскрыць наш патэнцыял і раскрыць яшчэ новыя старонкі гісторыі. Ну і ўвогуле гэта вежа так і называецца старонкі гісторыі ад 14 стагоддзя. І, канешне ж, такім значнай падзеяй, мне здаецца, з'яўляецца канферэнцыя. Яна дала магчымасць нам пазнаёміцца з новымі навукоўцамі, з новымі працамі і яшчэ новыя цікавыя накірункі ў дзейнасці навукова-даследчай. Вы мастак, вы выраслі ў сям'і мастакоў і самі займаецеся выяўленчым мастацтвам. Ну вось пра свае мастацкія работы, што вы можаце сказаць? Увогуле мастацтва яно дае магчымасць больш вастрэй бачыць некаторыя моманты. Таксама гэта магчымасць увогуле сустракаць цікавых людзей з гэтай сферы, бо насамрэч мастакі трошкі не такія, як і, мне здаецца, увогуле творчыя людзі, яны трошкі адрозніваюцца сваім бачаннем свету. Ну, вы працуеце зараз вот у гэтым жанры? На жаль, з кожным годам гэта ўсё складаней і складаней, але я пытаюся з бацькамі ўдзельнічаць у розных пленэрах, выязджаць на выставы, але калі раней гэта займала 80% майго жыцця, на жаль, зараз засталіся толькі 10% ад усяго свабоднага часу. Цяпер наша апытанка. Прадоўжыце, калі ласка, такую фразу «Беларусь – гэта». Беларусь – гэта неверагодна прыгожая краіна з вельмі творчымі, вельмі душэўнымі і вельмі адкрытымі людзьмі. Якія яшчэ месцы ў Беларусі вы б параілі наведаць нашым гледачам? Нарадзілася я ў Брэсце. І я вельмі люблю гэты горад і ўсе аб'екты, якія там ёсць, і ўвогуле гісторыю гэтага горада. Ён мне вельмі блізкі і душэўны, і ўвогуле людзі, якія там жывуць, яны вельмі цікавыя, і кожны са сваёй вельмі цікавай гісторыяй і ўвогуле Палессем. Я параіла ўвогуле праехацца па Палессю і пазнаёміцца як з установамі, якія ёсць там, так і з людзьмі. Мне вельмі падабаецца горад Полацк. Таксама там вельмі шмат цікавых аб'ектаў. Я ўвогуле не магу сказаць канкрэтна гарады, мне падабаецца амаль кожны куток нашай краіны. Вот, а калі б у вас была такая магчымасць, з кім бы з выбітных гістарычных асоб вы хацелі б сустрэцца і пагаварыць? Як так сталася, што працуючы ў лідскім замку, вельмі было б цікава акунуцца ў перыяд сярэднявечча падчас жыцця князя Гедыміна і ўбачыць, як жылі людзі ў той час, ну і, можа быць, сустрэцца з самім, калі б пашчасціла так, з князем Гедымінам, было б цікава. А што вы чытаеце зараз і каго б параілі пачытаць? З літаратуры я люблю замежную вельмі літаратуру. Мне вельмі блізкі Оскар Вальд і таксама Дастаеўскі. Я вельмі часта увогуле звязана з тым, што я мастак, вельмі люблю кнігу «Партрэт Дарыяна Грэя». Бо там вельмі цікавыя такія і мыслі, такія заметкі, бо мне амаль уся гэтая кніга падкрэслена. Ну і апошняе пытанне. А што для вас родная мова? Родная мова – гэта наша жыццё увогуле. Гэта тое, што перадавалі нам з пакаленнямі, яна ўвасабляе ў сябе ўсё, і культуру, і гісторыю, і тым больш, што ганарова, што гэта мова адна з старажытнейшых, і ўвогуле, калі ізноў жа звяртацца да гісторыі, в старабеларускай мове напісаны ўсе статуты ВКЛ, таму канешне ж, гэта гонар, што такой мовай мы размаўляем, і гэта мова прыгожая, гучная, і мне здаецца, адна з самых прыгожых моў у свеце. Што ж, дзякуй вялікі, перадавайце прывітанне усім, каго я ведаю ў Лідзе, і не толькі тым, каго я ведаю. А
Я нагадаю нашим тэлегледачам, што сённяшняй госцяй маёй была дырэктар лідскага гісторыка-мастацкага музея Вольга Піліпчук. Усяго найлепшага, да пабачэння, сустрэнемся праз тыдзень.